Беларускія творцы стыхійна пачалі выказваць сваё стаўленне да найноўшых падзеяў у краіне у сацыяльных сетках. Рыта Дакота запісала верш па-беларуску ды заклікала рабіць тое, што дыктуе сумленне. Беларусь, Беларусь, гэты зык. Беларусь мой дом, моя радзіма, кавалак майго сэрца. У якіх краінах я б не атрымлівала прызнанне, я беларуска і вельмі ганаруся гэтым. Я Бульба, дзяўчына з Камароўкі. Эмацыйна выказаўся таксама лідар гурта Джей Морс Уладзімір Пугач. Я буду побач з тымі, хто актыўна праяўляе сваю грамадзянскую пазіцыю. Юная спявачка і блогерка Лера Яскевіч, у інстаграме якой 290 тысяч подписчиков, закликала голосовать за перемены. Я уже давно достаточно слежу за ситуацией в стране, и я не могу проигнорировать ее, как бы я ни пыталась. А бубнач гурта «Тонкий ход» Андрей Алексеенко заграў парыўнае соло, дадаўшы «Праўда за намі». Актор Павел Харланчук, які 19 чэрвеня быў сведкам затрыманняў, а ў 2006 годзе правёў 10 сутак на Акрэсціна, лічыць дзеянні людзей у цывільным беззаконнем. Сапраўды падобна на тое, што як нейкая банда падыходзіць да цябе, і калі ты не пагаджаешся з іх умовамі, яны цябе кудысьці запіхнуць. Рух творцаў у інтэрнэце ўжо атрымаў назву «Культ-пратэст». Каб утрымліваць сацыяльныя сувязі падчас ізаляцыі, беларускія музыкі ладзяць супольныя спяванні ў версіі онлайн. Музычны праект «Спяваем годна» штотыдзень запрашае спяваць любімыя песні, кожны раз з удзелам зорак і прафесійных музыкаў. Апрача пагоні гучалі ўжо хіт «Паветраны шар», які з публікай спяваў аўтар Лявон Вольскі, а таксама «Я нарадзіўся тут» са Зметром Вайцюшкевічам. Што ж агулам беларусы ведаюць пра свае песні і якія лічаць любімымі, мы паспрабавалі даведацца ў мінакоў на сталічных вуліцах. Касіў я канюшыну, паглядаў на дзяўчыну. Эй, гуляць так гуляць. Аб'ёй мне баюць казкі сны, вясеннія праталіны і леса шелест верасны, і ў поле дуб опалены. Я все помню, я просто переволновался. Мы, беларусы, з братняю Русю разом шукалі к шчасцю дорог. А я лягу, прилягу, край гостинца старого. Кстати, на Белсате мы вот, наверное, вчера или позавчера, наверное, мы увидели вот эту реинкарнацию песни Каси Комоцкой «Моя краина». И мы вообще решили, что это такой, ну, как бы, такой столб белорусской музыки, мамонт, без всяких, как бы, напускных и всяких, ну, там, глянцевости всякой вышла. Женщина действительно, в действительности это видно, что это рок-князёвна белорусская, и она пропела прекрасную песню с прекрасными музыкантами, прекрасная музыка с прекрасными стихами. Я люблю пах свежей кавы, я люблю смак смаженной бульбы. Наступнай для супольнага спеву стане песня з рэпертуару Сергея Михалка. Далучыцца можа кожны, дастаткова увайсці ў тэлеграм-канал і чат годна. Фатографка Кася Сырамалот цягам 10 гадоў вандравала па краіне і здымала ціхую прыгажосць вёсак ды бурлівае сталічнае жыццё. Гэтак нарадзілася ідэя фотоальбому пра сучасную Беларусь. Мне падаецца, праз фотаздымкі, менавіта праз фотаздымкі можна вельмі добра распавесці, якой Беларусь была і стала за апошнія 10 гадоў. Напрыклад, Косаўскі палац, мне вельмі прыемна, што я яго бачыла яшчэ да рэканструкцыі, калі ён стаяў у лесе. Падчас рэканструкцыі і пасля. Мы свядома адмовіліся ад раздзелаў у кнізе, таму што мне падаецца вельмі істотна тое, што мы бачым зусім розныя карцінкі побач, і храмы, і тусоўкі басоты, і дзяцей на вуліцы. Мне б хацелася, каб гэта была свядомая мяшанка з усяго таго, што мы бачым. Гэта быў свядомы пазл, і каб кніга глядзелася, ну, нібыта фільмам пра Беларусь. Выданне ўжо можна замовіць на краўдфандынгавай платформе «Вулей», а прэзентацыя плануецца ў пачатку восені. Александра Дорская, Белсат. Наш год пачынаецца са сцюжы, таму і першы месяц называецца
студзень. Ну далей ідзе люты, з якім все зразумела. Сацыяльная сетка для кароткіх відэа TikTok да нядаўняга часу мела хутчэй статус цацкі для падлеткаў, але сёння гэта лідар у колькасці загрузак. Аўдыторыя каля мільярда, а сярэдні ўзрост карыстальнікаў складае ўжо 32 гады. TikTok вабіць зместам. Кароткія відэа можна бясконца рэдагаваць, дапаўняць музыкай і эфектамі. Гэтак гамяльчанка Ангеліна Себік цягам пары месяцаў стала адной з зорачак беларускага TikToku. Так как я говорю по-беларуску, мне гэтага бракавала ў TikToku, я вырашыла ствараць контент. І фактычна я была, не толькі першай, але, магчыма, адной з першых блогерак, якія рабілі контент па-беларуску. Бадзёрыя ды яскравыя відэа пра мову, гісторыю і культуру Беларусі ад Ангеліны аказаліся патрэбнымі. Ейная аўдыторыя цяпер 1000 падпісантаў, а колькасць праглядаў сягае дзясяткаў тысяч. Я рэкамендую ісці ў TikTok усім, нават калі вам няма чаго ствараць, вы хаця б падтрымаеце тых, хто ўжо стварае контент па-беларуску. Паўгода таму TikTok па-беларуску гэта былі Белсат, Радыё Свабода і яшчэ колькі акаунтаў. Цяпер найбольш актыўных влогераў і каналаў больш за 30. Самы час далучацца ды здымаць і вам. Олег Рудавусаў, Белсат. Вялікае журналісцкае даследаванне пра вайну на Донбасе, пра ролю ў ёй беларускіх спецслужбаў і асабіста Александра Лукашэнкі. Журналісты Белсату Кацярына Андрэева і Ігор Ільяш апублікавалі кнігу «Беларускі Донбас». Мы даследовали нелегальный гандаль державных предприемстваў беларускіх з фірмамі падкантрольнымі баевікам ЛДНР. Акрамя таго, мы даследовали і інфармацыйную палітыку ўладаў, бо ўсё было вельмі неадназначна, што датычыць СМІ, як гэтую тэму асвятляць, таксама існаваў план. Любы чалавек, якому неабыякава пра цяперашнія палітычныя падзеі, то ён мусіць быць зацікаўлены тым, каб ведаць больш пра гэтую вайну і пра ролю Беларусі ў ёй. Кнігу можна набыць ужо ў электроннай версіі на сайце украінскага выдавецтва «Фоліо». Папяровая версія з'явіцца цягам некалькіх месяцаў. Про другую сусветную вайну пісалі не толькі класікі. Сучасным мастакам таксама ёсць што сказаць. 9 аўтараў з Беларусі, Расіі, Украіны распавялі пранізлівыя жывыя гісторыі ў інсталяцыях, жывапісе, мультымедыа. Выстава «Алфавіт вайны» працягваецца ў Цэнтры сучасных мастацтваў. Мы глядзім яе з куратаркай Дінай Даніловіч. Прывітанне, Діна. Здаецца, складана сказаць пра вайну штосьці новае. Як табе ўдалося знайсці сучасных мастакоў, якія працуюць над гэтай тэмай? Да, действительно, такая очень важная генеральная тема для белорусского искусства. Они говорят об этом современным языком, им эта тема интересна, причем очень по-разному работают художники с этой темой. Для меня еще важно, чтобы, например, для молодых зрителей эта тема не была какой-то такой, знаете, покрытой пылью этого времени прошедшего, чтобы они понимали, и что помнить важно, это первое, но второе, что это может быть по-настоящему интересно. А ці ёсць нейкія, может быть, провокацыйныя выказванні на гэтай выставе? Самым радикальным в своем высказывании является Саша Михалкович, который говорит о том, что мы обязаны, должны просто помнить путем манипуляции несколькими поисковыми системами в Гугле. Сделал такой проект, когда ты там какой-то, забиваешь какую-то локацию, да, и вместе с фотографиями счастливых людей, закатов, коктейлей этой радостной жизни современной, да, появляются архивные фотографии, которые подтверждают те события, которые происходили в этом месте во время Второй мировой войны. Это места лагерей, где просто погибло огромное количество людей. Совсем другой проект украинского фотографа Саши Курмаза, который говорит о теме войны и теме смертей и концлагерей не через личности, не через портреты людей, а через предметы. Саша съездил на территорию лагеря Маутхаузен в Австрию и собрал там полевые цветы, которые растут там сейчас. Я думала, когда делал этот проект, что нам останется, да, когда не останется ни одного живого свидетеля тех событий. Да. И нам, конечно, останутся документы, фотографии, архивы. Это письмо с фронта из семейного архива фотографки Лены Протасевич. Это письмо ее дедушки. А история такая, что это письмо датировано более поздней датой, чем похоронка, которая пришла на деда. И бабушка всю жизнь ждала и надеялась, что на самом деле это ошибка, что он не погиб. И мне хотелось, чтобы у зрителя была возможность прочитать то, что написано. Это безумно трогательно. А прочитаць «Алфавіт вайны» разам з аўтарамі можна ўжо заўтра, наведаўшы куратарскую экскурсію па выставе. Александра Дорская, Белсат.